16 траўня ў Беларусі 13 гадзіна і студыя Белсат распачынае свой традыцыйны нядзельны стрым. Мяне завуць Віталь Бабін. Цягам гадзіны будзем узгадваць усе самыя галоўныя падзеі за апошнія дні. З вами будуць эксперты, якія ўжо ў эфіры будуць іх каментаваць. Ну і, канешне ж, будзем сачыць за падзеямі ў Беларусі і свеце, якія адбываюцца сёння гаспадарства. Так што запрашаю, застаньтеся з нами. Ну, гаспадарства, маглі вы бачыць на гэтых кадрах, акцыі салідарнасці працягваюцца як у Беларусі, так і за ейнымі межамі. А разам з тым улады Беларусі працягваюць пераслед нязгодных з вынікамі выбараў 9 жніўня і тымі, хто пратэстуе супраць гвалту ў краіне. Так, напярэдадні гаспадарства стэндаперу, які 25 красавіка наведаў праўладны мітынг ва ўруччы, дадалі яшчэ 15 сутак да папярэдняга арышту. 31-гадовы Цярэнці Марыніч за дробнае хуліганства быў асуджаны па артыкуле 19.1 адміністрацыйнага кодекса, якое нібыта здзейсніў на тэрыторыі РУСа. Пасля затрымання яго асудзілі на 15 сутак. Піша пра гэта тэлеграм-канал «Вясна назірае». 15 траўня стала вядома, што Цярэнці таемна асудзілі 10 траўня у выходны дзень ужо з-за новага пратаколу па артыкулу 19.10 КоАП. Прапаганда ці публічная дэманстрацыя, вырабы распаўсюд нацысцкай сімволікі ці атрыбутыкі яму прысудзілі чарговыя 15 сотняў. Таксама у Гомлі напярэдадні 15 траўня затрымалі і адвезлі ў ізалятар часовага ўтрымання супрацоўніка Беларуснафты Дмітрыя Грышчэнку, які паўгода таму запісаў зварот ад імя супрацоўнікаў прадпрыемства за новыя выбары і сыход Лукашэнкі. Пра затрыманне напісала ў інстаграм былая лекарка Валерыя Саварына. Вось, гаспадарства, такія навіны, які падае сайт Радыё Свабода. Таксама будзем звяртацца да тых падзеяў, якія адбыліся цягам гэтага тыдня. І, канешне ж, шмат хто з вас, гаспадарства, памятае падзеі аўторка, калі ў Буцлаве гарэла каталіцкая святыня, буцлаўскі касцёл. На шчасце, касцёлу ўдалося выратаваць, загарэўся дах. І ўжо, гаспадарства, лічба, апошняя лічба з сёння, гэта 325 тысяч рублёў. Столькі беларусы ахвяравалі на аднаўленне буцлаўскага касцёла. Вось такая сума, і разам з тым грамадскасць сама збірае гэтыя сродкі, сама займаецца вось аднаўленнем гэтай каталіцкай святыні. Александр Лукашенко таксама пракаментаваў пажар у Буцлаве. Пры гэтым сам факт гэтага каментавання не столькі цікавы, колькі цікава то, як ён пракаментаваў. А сказаў ён наступное: «Ни черта без государства вы не сделаете». Вось так Александр Лукашенко лічыць, што без яго, без дзяржавы, без улады ў Беларусі ніхто нічога не можа зрабіць. Ці так гэта? Мы запыталіся у жыхароў Менску. Давайте паслухаем іхныя адказы. Наш народ сможет и не такое. И они это уже не раз доказали. Он может перегородить дорогу. Вот так я могу сказать. То есть президент, он может поспособствовать
к тому, чтобы не восстановили костел. Без государства все делали и будут делать. Люди у нас большие молодцы, так что справимся со всем и без государства. Александр Лукашенко разочаровался в белорусах после событий августа, сентября и дальнейшего. Это задача не только государства, но и прежде всего эти проблемы должны находиться и на совести самого народа. Люди сделают намного больше, чем государство поможет на восстановлении этого храма. У нас в стране очень много верующих людей. Я, например, верю в наших белорусов. Это уже было доказано неоднократно. Думаю, что сможем, но при поддержке государства, конечно же, будет проще. Я не против того, что говорит наш президент. Никаким образом не против. А что мы сами? Вот что мы сами, если так брать нас по отдельности, что мы сами сделаем? Мы ничего не сделаем. Советский менталитет. То есть в Советском Союзе людей не считали за людей. И так же сейчас у нас, то есть тот же менталитет, те же люди сейчас, по сути, руководят страной, такое же отношение к людям. Публично высказывают недоверие белорусскому народу, и меня это как белоруса оскорбляет. Если бы он не мешал, мы бы гораздо больше всего сделали в этой стране, чем с его противодействием. У гэтыя хвіліны нас глядзяць больш за 5000 асобаў на YouTube. Спадарства, заклікаю дзяліцца нашай трансляцыяй у сацыяльных сетках, таксама абавязкова ставіць лайкі. Гэта дапаможа як мога большай колькасці беларусаў і ўсіх тых, хто глядзіць нас па-за межамі Беларусі, глядзець нашу трансляцыю. Так што абавязкова, спадарства, рабіце гэта, будзем вам удзячныя. І дзякуй вам, што застаецеся з намі. Ўжо зараз з намі на сувязі Валерый Кавалеўскі, кіраўнік офісу Святланы Ціхановскай. Добрый дзень. Прывітанне вам. Спадар Валерый, хацеў пачаць, канешне, з візіту Святланы Ціхановскай. На гэтым тыдні яна наведала Грэцыю і Паўночную Македонію. Якія асноўныя вынікі гэтых візітаў? Я ўдакладню адразу, што наведванне было толькі Грэцыі, але сустрэча адбылася там таксама і з прэм'ер-міністрам Паўночнай Македоніі. Галоўная мэта візіту была сустрэча з прэзідэнтам Грэцыі, з міністрам замежных спраў Грэцыі, а таксама удзел у эканамічным форуме дельфійскім. Сярод галоўных тэм умацаванне пазіцыі Грэцыі шчодо непрызнання Лукашэнкі, кансалідацыя пазіцыі з іншымі краінамі еўразвязу, падтрымка санкцыйнага рэжыму супраць Беларусі, адмова грэчаскага амбасадара ад уручэння даверчых лістоў Лукашэнку, а таксама праграмы дапамогі для беларусаў, для грамадзянскай супольнасці, але таксама і для палітзняволеных. Да рэчы, вось вы ўзгадалі неўручэнне гэтых даверчых граматаў амбасадарамі, таксама гэта тычыцца амбасадараў Францыі, Люксембургу. Тым не менш, ці чакаеце вы такіх жа крокаў з боку іншых еўрапейскіх дзяржаваў? Таксама яны так ці інакш зараз могуць уручыць альбо не ўручыць гэта даверчыя граматы, і, канешне, пытанне вельмі важнае. Так, безумоўна, это вельмі важнае пытанне. Вельмі важна захоўваць гэту прыхільнасць да сваёй уласнай палітыкі, якую еўрапейскі звяз абвесціў, што Лукашенко не з'яўляецца прэзідэнтам. Зараз праз неўдзел, праз адмову ад удзелу ў цырымоніі ўручэння даверчых лістоў Лукашэнку, амбасадары Францыі, Грэцыі, Люксембурга фактычна стварылі прэцэдэнт, які можа быць выкарыстаны іншымі амбасадарамі еўрапейскімі, але таксама і амбасадарамі іншых краін, у тым ліку і Злучаных Штатаў. Я так разумею, што, канешне, падчас гэтых сустрэчаў абмяркоўваўся і таксама 4-ы пакет санкцыяў еўрапейскага звязу. Аднак і перад гэтай паездкай у Грэцыю гаварылася пра усебаковы план падтрымання ад еўразвязу Беларусі. Ці маглі б вы распавесці падрабязней, што гэта за план, як ён выглядае? Так, гэта вельмі важная тэма, над якой мы працуем уже шмат месяцаў. Распрацоўваліся кампаненты, галоўныя кампаненты гэтага плана. Распрацоўваецца таксама і шэраг мерапрыемстваў, пасля таго, як гэты план будзе анансаваны. Што да плана самога, то ён прадугледжвае дапамогу для Беларусі, перш за ўсё макраэканамічную дапамогу з удзелам Міжнароднага валютнага фонда, Сусветнага банка, тэхнічную дапамогу для правядзення структурных рэгулятарскіх рэформ у Беларусі, падтрымка фінансавання вялікіх буйных інфраструктурных праектаў у Беларусі,
а таксама падтрымка адукацыйных праграм, якія тычацца паляпшэння візавага рэжыму для Беларусі. Усе гэтыя дакладныя кампаненты будуць асветлены трохі пазней, калі план гэты будзе анансаваны, а зараз ён праходзіць фінальны этап дапрацоўкі, але мы чакаем, што ў наступныя некалькі тыдняў ўжо фінальны план будзе анансаваны. Вельмі важна разглядаць гэты план як дапамогу менавіта для дэмакратычнай Беларусі, не для Беларусі пры Лукашэнку. І гэта стварае вельмі выразны кантраст паміж тым, што мы маем сёння пры Лукашэнку, які адмаўляецца адмаўляцца ад улады, з тым, што адбудзецца з Беларусю, што прыйдзе ў Беларусь пасля таго, як адбудуцца перамены. І гэты план выразна паказвае, што для еўрапейскай супольнасці, для іншых краін, якія мы чакаем далучыцца да гэтага плану, Беларусь вельмі важная. Нам хочуць дапамагаць, нам хочуць дапамагчы перадолець усе гэтыя бар'еры і выйсці на агульнаеўрапейскі ўзровень. Ну, конечно, калі вы ўжо закранули пытанне безвізавага рэжыму, конечно, гэта пытанне вельмі такое актуальнае для беларусаў, таму што ўжо і ўрад Польшы, прэм'ер-міністр Матэўш Маравецкі ў свой час, і ўрад Літвы таксама казаў пра тое, што варта было б зрабіць гэты безвізавы рэжым з Беларусю. Наколькі гэта пытанне блізкай будучыні ці ўсё ж такі далёкай будучыні, улічваючы, напрыклад, той момант, калі Лукашэнкі ўжо не будзе пры ўладзе? Я думаю, зараз будзе актуальна казаць пра паляпшэнне умоваў для атрымання шенгенскіх візаў ці візаў іншых краін Еўрапейскага звязу. Казаць адразу пра безвізавы рэжым гэта будзе заўчасна, але вельмі верагодна тое, што пасля дэмакратычных змен у Беларусі візавыя умовы для беларусаў не толькі ў Еўрапейскім звязе, але і ў Злучаных Штатах, і ў Канадзе, і ў іншых краінах будуць палепшаныя, таму што успрыняцце палітычнае Беларусі будзе на іншым узроўні. Яно можна сказаць, што яно будзе адлюстроўваць тое стаўленне да Беларусі, якое мы бачым падчас сустрэч Святланы Ціхановскай у краінах Еўрапейскага звязу ці ў іншых краінах. Тое, што гэтае стаўленне вельмі прыязнае, што нас цэняць, што нас шануюць, аддаюць належнае тым намаганням, мужнасці беларусаў, якія паказваюць на працягу гэтых ужо больш за 9 месяцаў пратэсту. Усё гэта паказвае, што беларусаў чакаюць у сям'і народаў, у еўрапейскай сям'і ці ў агульна-сусветнай сям'і. Спадар Валера, ўсё ж такі стала вядома пра гэтыя санкцыі, якія менавіта магчыма будуць прыняты ў чэрвені. Туды увойдуць яшчэ 50 новых прозвішчаў, таксама прадпрыемствы. Што праўда, якія прадпрыемствы трапяць пад еўрапейскія санкцыі, пакуль не называецца, аднак і раней санкцыі ўводзіліся, і неяк гэта не надавала там асабліва гарачыні альбо холаду для Александра Лукашэнка, для ўладаў Беларусі. Чаму, ці ёсць у вас спадзевы на тое, што гэтыя санкцыі будуць у нейкім сэнсе больш эфектыўнымі і, магчыма, балючымі, у тым ліку для тых, хто трапіць у гэты спіс? Зараз казаць пра тое, якія імёны будуць уключаныя ў 4-й пакет санкцый, ці якія прадпрыемствы туды патрапяць, зарана. Гэтую працу зараз вядзе Еўрапейскі звяз. Яны вядуць гэтую працу, яны будуць абвяшчаць сам санкцыйны спіс. Вельмі важна разглядаць гэта як яшчэ адзін крок да ўзмацнення ціску на рэжым Лукашэнка. Гэта не проста нейкія захады. Нават калі яны могуць камусьці падацца сімвалічнымі, я упэўнены, што гэта будзе не так, тым не менш яны дэманструюць рашучасць Еўрапейскага звязу, што да непрыняцця Лукашэнкі, да непрыняцця яго метадаў. І Еўрапейскі звяз такім чынам паказвае, што мы не адступімся ад свайго, мы падтрымліваем беларусаў, у тым ліку таму, што беларусы самі дэманструюць кожны дзень, што яны пратэстуюць супраць Лукашэнкі ва ўладзе. Акрамя таго, я б дадаў сюды тое, што Злучаныя Штаты амаль адначасова ўводзяць свае санкцыі, і гэта будзе вельмі балюча. 3 чэрвеня будуць актываваныя санкцыі, якія раней былі прыпыненыя. І вось супольныя гэтыя намаганні, вось гэты супольны кулак санкцый еўрапейскіх і амерыканскіх, ён будзе значна больш эфектыўны, чым тое, што мы бачылі раней. Мы таксама чакаем, што да гэтых еўрапейскіх санкцыяў далучацца іншыя краіны, верагодна Швейцарыя, верагодна Великабританія, Канада. Мы думаем, што насамрэч гэтыя санкцыйныя спісы будуць шырыцца і гэты ціск міжнародны будзе ўзмацняцца.
Тым часам, вось, напрыклад, работнікі беларускага металургічнага заводу ў Жлобіне на гэтым тыдні апублікавалі адкрыты ліст да сваіх замежных партнёраў. Нагадаю гаспадарству таксама, што рынок замежны напалову звязаны з еўрапейскім у БМЗ. І вось работнікі металургічнага заводу просяць сваіх еўрапейскіх калегаў не ўводзіць гэтыя санкцыі, бо апасаюцца таго, што яны застануцца без працы, без заробкаў. Што б вы, спадар Вальер, ім адказалі на гэта, ці варта гэтага апасацца сапраўды? Ну, я б сказаў все ж таки, што няма веры подпісам, калі гэта ініцыюецца самой адміністрацыяй прадпрыемства ці ўвогуле дзяржавы. Мы ведаем, што на БМЗ дзейнічае і стачком, што ёсць цэлы шэраг працаўнікоў, якія вырашылі пайсці ў стачку, таму што яны маюць нейкія палітычныя патрабаванні, і іх за это караюць, іх за это пераследуюць. Таму, калі мы кажам пра санкцыі, у прынцыпе, то трэба разумець абсолютна дакладна, што адказнасць за ўвядзенне санкцый, адказнасць за наступствы ад санкцый ляжыць толькі і выключна на плячах рэжыма Лукашэнкі. Ён можа спыніць гэтыя санкцыі ў любы момант. Усё, што для яго трэба зрабіць для гэтага, выпусціць палізняволеных і пачаць дыялог з грамадствам, для таго, каб выйсці з таго палітычнага крызісу, ў які мы паглыбляемся ўсё больш і больш. І наступствы гэтага палітычнага крызісу насамрэч адчуваюцца на самых розных узроўнях і без санкцый. І мы ведаем таксама, што беларускія ўлады знішчаюць прыватныя бізнесы, знішчаюць працоўныя месцы, абсалютна не зважаючы на міжнародныя рэакцыі. Яны гэта робяць таму, што яны бачаць нелаяльнасць з боку беларускіх грамадзян. І для іх гэта прычына для таго, каб знішчаць такія бізнесы. І ў гэтым сэнсе, я думаю, што менавіта беларускі рэжым на сённяшні дзень робіць найбольшую шкоду для беларускай эканомікі і для дабрабыту нашых людзей. Дарэчы, вось Беларусь паколькі ў фокусе застаецца Еўропай, у тым ліку краінаў Вялікай сямёркі. Ужо ў чэрвені будзе саміт краінаў Вялікай сямёркі, у якую ўваходзіць у тым ліку Вялікая Брытанія, Францыя, Нямеччына. І, канешне ж, будуць абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі. У нас ёсць вось падрабязнасці ад дарадцы Святланы Ціхановскай. Франка Вячорка, давайте паслухаем, пасля вернемся, каб працягнуць нашу размову. Вельмі важна, што вялікія дзяржавы, па сутнасці найбуйнейшай эканомікі свету, абмяркоўваюць тэму Беларусі. Збіраліся міністры замежных справаў у Лондоне, і Беларусь стаяла на парадку дня. Нашая мэта, каб на саміце Вялікай сямёркі ў Лондоне ў чэрвені Беларусь зноў прагучала. Вельмі важна, што яны сказалі пра новыя выбары, вельмі важна, што яны асудзілі гвалт, вельмі важна, што яны заклікалі да расследаванняў злачынстваў рэжыму. Гэта ўсё вызначэнне стратэгіі. Тое, што вызначаецца на самітах і сустрэчах Вялікай сямёркі, як правіла, потым кладзецца ў аснову стратэгіі міжнародных арганізацыяў, ЗША і Еўразвязу. Спадар Вальер, магчыма, вам ёсць што дадаць у гэтым сэнсе, калі Беларусь сапраўды будзе ва ўвазе такіх краінаў ужо ў чэрвені, што гэта будзе значыць? Я дадам толькі тое, што да таго, што сказаў Франк Вячорка, это тое, што камюніке па выніках сустрэчы міністраў замежных спраў Вялікай сямёркі ў Лондоне уключае фактычна ўсе тыя пункты, якія мы прамаўляем. Які мы прамаўляем падчас сустрэч з кіраўнікамі дзяржаў, які мы прамаўляем на мерапрыемствах, у міжнародных арганізацыях, які ўключаюцца ў дакументы. Гэта значыць, што наша праца заўважана. Гэта значыць, што заходнія краіны падзяляюць нашы ацэнкі таго, што адбываецца. Тое, што было сказано ў гэтым камюніке, становіцца палітыкай Злучаных Штатаў, Великабрытаніі, Японіі, Германіі, Францыі і гэтак далей. Усе тыя краіны, якія прыналежаць да сямёркі. І гэта азначае, што менавіта гэтай палітыкай яны будуць кіравацца пры вызначэнні таго, якія дзеянні яны могуць ужываць да Беларусі рэжыму Лукашэнкі. Спадар Валер, яшчэ крышачку вось па бягучых падзеях. Генеральны прокурор Беларусі Андрей Швед заявіў, што суседнія дзяржавы спрабуюць у Беларусь завесці карычневую чуму, намякаючы, канешне, на каляровую рэвалюцыю. Ну, такія стандартныя штампы, якія ўжо ідуць месяцамі з вуснаў высокіх чыноўнікаў. І ўсё ж такі, калі казаць вось пра карычневую чуму, праз такое вось вызначэнне, напэўна, фашызму, так? Ці азначае гэта з вашага пункту гледжання
гледжанне фактычна тое, што высокі ўрадоўца, пасадоўца, генеральны прокурор абвінавачвае суседнюю дзяржаву, то бок я разумею, так гаворка ідзе пра Літву ў першую чаргу, пра Польшу, пра тое, што ў гэтых дзяржавах дамінуе фашысцкі альбо нацысцкі нейкі рэжым. Ну так, безумоўна, вельмі дакладнае і трапнае назіранне тое, што фактычна гэта павінна азначаць, што ў Літве, Польшчы, Украіне, Латвіі ці нават у Расіі ёсць фашысцкія рэжымы. Але мы калі паглядзім на тое, як абыходзіцца рэжым з уласнымі людзьмі, з беларусамі на сённяшні дзень, то хутчэй можна прыйсці да высновы, што менавіта Лукашенка і яго атачэнне з'яўляецца крыніцай фашызму. Паглядзім, напрыклад, на тое, як праходзіў судовы працэс, ці пачынаўся судовы працэс над 12 студэнтамі у пятніцу. Тое, што прыйшлі людзі падтрымаць, выказаць сваю салідарнасць, з імі шмат каго не пусцілі, але яшчэ горш тых людзей, якія сабраліся спачатку, спрабавалі разагнаць, а пасля арыштавалі. 14 чалавек былі арыштаваныя за што? Яны былі арыштаваныя за праяву салідарнасці. Фактычна гэта самае такое высакароднае праяўленне чалавечай натуры паказаць салідарнасць з тымі людзьмі, якія ў бядзе, дапамагчы ім маральна ці арганізацыйна нейкім чынам. І нават сёння салідарнасць ужо становіцца злачынствам у Беларусі. Тое, да чаго імкнуцца ўлады, знішчыць гэта самае лепшае тое, што ёсць у людзях, дапамагаць іншым людзям. Я таксама зазначу, што падчас гэтых арыштаў быў арыштаваны, затрыманы Анатоль Лябедзька, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе. І такім чынам, на мой погляд, улады спрабуюць сарваць тую працу, якую Анатоль Лябедзька вельмі дакладна, вельмі трапна і пільна вёў па распрацоўцы новага праекта беларускай канстытуцыі. Якраз накануне, напярэдадні гэтага дня, 13 траўня, Лукашенко сустракаўся па пытанні новага праекту канстытуцыі, і ён усім сваім выглядам дэманстраваў, што ў нас ёсць наш праект канстытуцыі, фактычна праводзячы такую паралель, што ёсць яшчэ адзін праект канстытуцыі. І з улікам таго, што ў Лукашэнкі зараз няма нават канцэпцыі зменаў у яго канстытуцыю, а ў нас ёсць такі праект, і ён ужо на вельмі прасунутым этапе распрацоўкі, то верагодна, што гэта спроба спыніць гэтую працу, сарваць гэтую працу, тое, што кіраваў Анатоль Лябедзька. Але я магу запэўніць, што мы гэтую працу не спынім, што мы будзем працягваць распрацоўваць наш праект канстытуцыі. Я ўпэўнены, што гэта значна лепшы праект, які будзе адпавядаць інтарэсам, нацыянальным інтарэсам беларусаў. Господа Валеров, нам тут пишут в нашем стрим-чату. Спасибо огромное всем, кто готовит передачи на Белсате. Всегда вас смотрю. Ну а Светлане Тихановской огромное спасибо за всю работу, которую она делает. Она мой президент, живе Беларусь. И сапраўды, спадар Валера, Светлана Тихановская, год, як уже знаходится так ці інакш у палітыцы, напярэдадні роўна год з того моменту, як Светлана Тихановская подавала документы у Центральную выборчую комиссию на регистрацию ейной инициативной группы. Як вы оцениваете вось гэты шлях Светланы Тихановскай за гэты год, и, магчыма, сама спадарня Светлана нейкім чынам адзначае гэтую дату? Ну, гэта, конечно, неверагодная гісторыя, тое, што адбылося, што звычайная жанчына кінула выклік дыктатару, які знаходзіцца на піке формы. Яна мабілізавала грамадства, яна перамагла на выбарах, і калі яе спрабавалі закрыць, калі спрабавалі суцішыць яе, то яна адмовілася ад гэта, яна зноў кінула выклік гэтаму рэжыму і працягнула гэтую барацьбу. Што для мяне асабіста гэта азначае? То, што калі гляджу на Светлану Тихановскую, я разумею, які патэнцыял знаходзіцца ў кожным з нас, у кожным з беларусак. Тое, што ў нас невычэрпная энергія, невычэрпны крэатыў, тое, што мы можам значна больш, чым нам кажа дзяржава, што мы можам зрабіць. Нас заўсёды ставяць на месца, кажуць, вось гэта твоя кропка, ты з яе не сыходзь, пакуль табе не скажуць сысці. Маўчы, пакуль табе не сказалі, што можна нешта сказаць. Ініцыятыва будзе пакараная. І гэта ўсё тое, што нас абмяжоўвае. Это тое, што забірае у нашай краіны нашу ўласную творчую энергію. І менавіта прыклад Светланы Тихановскай паказвае, колькі мы кожны з нас можам зрабіць, чаго мы можам дацягнуць, якія ў нас унутраныя патэнцыялы энергіі і крэатыву.
Ну, сапраўды, вось і вобраз Святланы Ціхановскай, і ейная праца, і ўвогуле яе з'яўленне ў беларускай палітыцы варты, напэўна, не аднога ў будучым фільма, кніг і ўсяго таго, што мы назіралі цягам гэтага года. Дзякуй вам вялікі за вашу працу, ну, канешне, за сённяшнюю размову. Валер Кавалеўскі, старшыня кабінету Святланы Ціхановскай, быў з намі на сувязі з спадарства. Ну, і сапраўды год мінуў, як Святлана Ціхановская уварвалася ў беларускую палітыку. Я нагадаю, 15 траўня 2020 года яна упершыню з'явілася перад тэлекамерамі журналістаў, падаючы дакументы на рэгістрацыю сваёй ініцыятыўнай групы ў Цэнтральную выбарчую камісію замест свайго мужа, блогера «Страны для жизни» Сергея Ціхановскага, які ў той момант знаходзіўся пад арыштам на Соднях. Як гэта было? Як прайшоў гэты год? Давайте разам узгадаем у нашым наступным матэрыяле. Я хочу послушать этого человека, мне действительно интересно узнать ее позицию, а чтобы это произошло, ну, соответственно, нужно поставить подпись. Сережа, я тебя очень сильно люблю. Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили. И ну, ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению. Спасибо. Меня зовут Светлана Тихановская, и я кандидат в президенты Республики Беларусь. Тихановская Светлана Георгиевна. За нее проголосовало 574 312 человек, или почти 10%, 9,90%. Я знаю, что многие меня поймут, многие меня осудят, а многие и возненавидят. Но, знаете, не дай Бог оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. Я упершыню ехала ў кортежу прэзідэнта. Вельмі странна пачуцці. Я упершыню лятала на верталёце. Адразу некалькі драконаўскіх законаў ухваліў гэтак званы беларускі парламент. Гэтак званыя дэпутаты вырашылі прагаласаваць за ўзмацненне адказнасці адносна экстрэмізму, а таксама працы медыагаспадарства. Гэты артыкул і чаму так адбываецца, як будзе працаваць увогуле праваахоўная сістэма пасля прыняцця гэтых артыкулаў, гэтых законаў, можна глянуць на нашай старонцы. Спадарства перыядычна блакуюцца нашы люстэркі, аднак мы працуем для таго, каб вы мелі доступ да самай рознай інфармацыі, у тым ліку зазірайце ў наш тэлеграм-канал. Ну, а мы гэтую прававую тэму абмяркуем з юрыстам, адказным за сферу юстыцыі, народнага антыкрызіснага управлення Михаилом
Кирилюком. Вітаю вас. Вітаю. Спадар Михаил, досыць гучная студэнцкая справа. На лаве падсудных больш за десятак студэнтаў. І самае адметнае гэтай справы гэта тое, што улады і праваахоўная сістэма зрабіла ўсё магчымае, каб на гэтыя судовыя працэсы трапіла як мага менш людзей, у тым ліку не пускалі сваякоў, а яшчэ затрымлівалі людзей перад будынкам суда, матывуючы гэта тым, што людзі, якія прыйшлі падтрымаць студэнтаў, робяць несанкцыянаванае масавае мерапрыемства. Як бы вы пракаментавалі вось гэтую справу, ну і, канешне, вось гэтае затрыманне абсалютна, ну, незаконнае? Для меня, как для юриста, который последние 15 лет был в судебных процессах, закрытый судебный процесс – это в первую очередь признак отсутствия доказательств. То есть, когда у обвинения нету нормальных доказательств, которые можно предъявить и всем показать, что вот смотрите, эти люди действительно преступники, тут нету никакой политики. Когда такого нет, значит, делают закрытый процесс. Поскольку процесс закрытый, и мне, как постороннему лицу, есть возможность ознакомиться с ним только из сообщений СМИ, ну, могу обратить внимание только на одну вещь, то, что обвинение указывает одним из признаков умысла, это то, что студенты имели умысел на введение санкций. То есть обвинение предлагает нам поверить в то, что еще тогда у студентов был план организовать непризнание Лукашенко мировым сообществом и таким образом добиться введения санкций в Беларусь. Я думаю, если бы, такой, конечно, большой комплимент, но если бы действительно наши белорусские студенты были настолько могущественны, да, то мы бы уже жили в другой стране, если бы они могли по своему воле регулировать, кому Евросоюз санкции вводит. Скорее, мне представляется, дело обстоит наоборот. Этот политический процесс и чрезмерно большие сроки по нему используются для того, чтобы, как и 10 лет назад, использовать политзаключенных как предмет для торга, для снятия санкций, чтобы потом попытаться продать Евросоюзу идею о том, что вот мы выпустим политических заключенных, вы снимаете санкции, и все остается как есть. Но я думаю, что в этот раз, к сожалению, или к счастью, к сожалению для них и к счастью для всех нас, во-первых, не получится, а во-вторых, судьбу Беларуси в любом случае будет решать только белорусский народ. Аднак звыкла ў такіх сітуацыях лёс гэтых людзей вырашаў Александр Лукашенко. Ён асабіста мілаваў гэтых людзей, адпускаў, як гэта было пасля выбараў 2010 года, як гэта было ўжо яшчэ раней. Ці варта ісці такім шляхом, і ці Александр Лукашенко, на ваш погляд, спадзяецца на тое, што і ў гэты раз яму удасца прадаць гэтых палітвязняў Еўрапейскаму звязу, Злучаным Штатам Амерыкі? По сути, у него другого выхода нету. Нету ресурсов, нету денег. Кроме как торговать людьми, больше ничего не остается, к сожалению. Спадар Михаил, вось звяртаючыся да гэтых абсалютна такіх драконаўскіх судебных паседжанняў. Таксама варта ўзгадаць горад Магілёў, абласны суд Магілёва, дзе разглядаецца справа Паўла Севярынца і актывістаў Еўрапейскай Беларусі. Дык вось на гэты закрыты суд не пусцілі нават сваякоў, ні маці Паўла Севярынца, ні ягоную жонку Вольгу, ні ягоную сястру. Пра што гэта кажа? Бо, напэўна, у судовой практыкі мала такіх судовых працэсаў. Магчыма, вы з вашай практыкі памятаеце, каб былі такія судовыя працэсы і каб на іх не пускалі нават сваякоў. І што гэта за працэсы такія былі? Бо ў дадзенай сітуацыі мы маем падобныя ж працэсы, якія ўжо адбыліся у іншых судах, якія ідуць уже месяцамі. Гэта палітычна матываваныя працэсы. Вы знаете, еще раз, то же самое. То есть признак отсутствия доказательств.
Вообще в Уголовно-процессуальном кодексе есть статья, да, можно делать закрытый процесс, но с какой целью? Например, когда идет речь о половых преступлениях, да, например, о каком-то изнасиловании, либо о еще каких-то вещах, которые жертва сама не хотела бы выносить на публику, и тогда в интересах ее защиты можно сделать закрытый процесс. Здесь у нас, во-первых, непонятно, кто жертва, во-вторых, непонятна цель этого судебного процесса. Зато если рассуждать не юридически, а политически, то все как раз-таки понятно, поскольку те люди, которые делают этот процесс закрытым, да, судьи и те, кто им дают указания, считают, видимо, что как только кто-то увидит отсутствие доказательств в суде, и это сразу станет очевидным, и предъявит это всем белорусам, средствам массовой информации, всему миру, это тут же в очередной раз покажет полный уровень беззакония, который представляет сейчас наша судебная система. Ну, вот этого они не хотят, но каждому человеку ясно, что если процесс закрытый, когда для него нету никаких оснований, то доказательств обвинения, значит, их или нет, либо они настолько слабы, что их стыдно показать. Але як пракаментаваць вельмі жорсткія прысуды? Напрыклад, на гэтым тыдні ў Верховным судзе агучылі прысуд вайскоўцу Дзянісу Ураду, які апублікаваў план дзеянняў міліцыі на дзень волі. Яму далі 18 гадоў узмоцненага рэжыму. Часамі нават за забойствы такія тэрміны не даюць, бо гэта, ну, сапраўды па-за межамі нават прававога дэфолту. Як гэта пракаментаваць? Во-первых, статья «Измена государства». Что предоставляли собой действия этого военного? Он опубликовал документ, согласно которому действующая власть планирует использовать вооруженные силы против народа Беларуси. И если рассуждать по логике Лукашенко, да, который, наверное, всеми своими действиями показывает, что его мнение по этому поводу совпадает с мнением известного французского короля, да, что государство — это я, да, то он рассматривает это как измену себе, а измена ему — это значит измена государству, да, поэтому такой срок. Вот. Но государство — это все мы и все белорусы, вот, поэтому если смотреть на санкцию этой статьи, да, какие права белорусов ухудшились от публикации этого документа? Что стало хуже? Может быть, белорусы, напротив, должны знать, как планируется использовать войска, которые должны, вообще-то, по определению защищать белорусов, а не нападать на них. Если смотреть на государство как на что-то, что призвано служить интересам белорусов, а не Лукашенко, ну, тут нету никакой измены государству. Но тут есть измена людям, которые преступным образом удерживают власть, что признано каждой приличной юрисдикцией на этой планете. Соответственно, срок такой, чтобы продемонстрировать другим служащим, работникам системы, что их ждет в случае, если они сделают хотя бы малейший шаг навстречу. Вот. Но со своей стороны могу сказать таким людям молчание, и оно не поможет, поскольку, как мы видим из истории, в начале в 1935 году были, там, допустим, в 1933 были репрессии против обычных людей. Но затем
когда эта репрессивная машина в сталинском, Советском Союзе была запущена, репрессии постепенно распространились и на руководство, и в том числе и на высшее руководство советской власти. Поэтому вряд ли, если эти люди будут оставаться в системе и молчать, их может ждать что-то лучшее. Ну, то бок, в прынцыпе, сама сістэма сябе будзе нават, калі можна так сказаць, выражаючыся метафарычна, пажыраць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Михаил Кирилюк, адказны за пытанні юстыцыі у Народным антыкрызісным управленні, быў з намі на відэасувязі. Ну і калі ўжо гаспадарства вяртацца да тэмы пераследу студэнтаў, то варта ўзгадаць яшчэ адну гісторыю. Гэта гісторыя студэнткі, ўжо былой студэнткі лінгвістычнага універсітэту Святланы Кубрак. За ўдзел у вулічных акцыях пратэсту яе адлічылі шэрагу студэнтаў. Дзяўчына праз гэты пераслед вымушана была пераехаць у Літву. Ці шкадуе яна пра тое, што брала ўдзел у гэтых пратэстах, як перажыла адлічэнне і як цяпер выглядае ейнае жыццё сёння? Давайте паглядзім разам. 1 сентября я тогда пела в студенческом хоре. Мы переодевались, готовились к выступлению. Мы устраивали концерт для первокурсников. Мы поем студенческий хор, студенческий гимн «Гаудамус» на сцене университета и слышим, что за дверями актового зала раздаются какие-то неимоверные крики, вопли, грохот. Когда мы допеваем, большинство из нас выбегает из актового зала, и мы видим, что в стенах нашего университета находится ОМОН. События стали повторяться, и в знак протеста и солидарности с ребятами, которые уже ранее были задержаны в университете, мы стали выходить каждый день на ступеньки университета рядом в 12:35 между сменами и петь самые известные песни белорусского протеста. Казалось бы, это просто песни, но регулярно нас вызывали ОМОН, у нас под университетом дежурил ОМОН. И рядом с нами всегда находился кто-то из администрации, и они ввели, так сказать, блэк-лист, куда записывали студентов, которые им чем-то не угодили, и, видимо, лучше всех пели протестные песни. Все студенты, которые участвовали в акциях солидарности внутри университета, они потом были привлечены к уголовным административным делам по доброй руке администрации, собственно, университета. Я начала переживать, что последует уголовное преследование за мной. И я подготовила пачку документов, чтобы взять академический отпуск в университете и уехать на время куда-то в другую страну. Мы с мамой прорепетировали эту версию, по которой я должна была брать академический отпуск. Когда я пришла в деканат, мне отказали в грубой форме. Потом позвонили моей матери и сказали: вы вообще знаете, что творит ваш ребенок? А она правда по этой причине собирается брать академический отпуск. Моя мама все, естественно, подтверждала. И мне было отказано. На следующий день я подготовила уже документы на отчисление собственноручно. Я принесла эти документы, на что мне сказали в деканате: а вы уже отчислены. Еще где-то в начале старшей школы я думала связать свою жизнь непосредственно с журналистикой, но мне казалось абсолютно недостижимым набрать эти 386 баллов в Институту журналистики БГУ, потому что я была четко нацелена на то, чтобы поступать на бюджет. И когда я приехала в Литву, открылась уникальная возможность поступить в ЕГУ, получить 100% грант и обучаться той профессии, о которой я всегда мечтала, абсолютно бесплатно, у прекрасных преподавателей, без идеологической пропаганды, без каких-то ябатик и гонений на инакомыслие любое. На сегодняшний день я с уверенностью могу сказать, что я полноценный организатор акций. Я теперь могу делать все. Я не боюсь писать взрослым дядям из мэрии и согласовывать локации. Да, мы занимаемся организацией разноплановых акций, как спортивных, так и творческих, так акций солидарности и многое прочее. У нас много идей. И мне хочется верить,
что дальше мы будем организовывать подобные акции все-таки в Беларуси. Мы будем помогать обществу становиться все лучше и лучше. Если бы я знала, что так моя жизнь сложится, я бы, наверное, повторила свои действия еще раньше. Потому что в данный момент я испытываю какое-то невероятное удовольствие от того места, в котором я нахожусь, и тех людей, которые меня окружают. И знаете, есть прекрасная фраза: к хорошему быстро привыкаешь. И да, к свободе, независимости, свободе слова очень хорошо привыкаешь. Когда с тобой здороваются очень приветливо полицейские, к этому хорошо привыкаешь очень быстро. Когда тебе улыбаются люди на улице, привыкаешь очень быстро. Когда люди вежливые, пожалуй, тоже. У тебя как-то исчезает это чувство страха. Ты становишься подсознательно более счастливым, потому что ты не переживаешь больше за свою жизнь, за свою свободу. Потому что ты знаешь, что ты проснешься, ты будешь в безопасности, у тебя все будет хорошо. И в твой дом никто не вломится, и на улице на тебя никто не нападет. Спадарства, ўжо ў гэтыя хвіліны ў нашай студыі з'явілася Алена Жываглот, ініцыятыва «Честные люди», лідарка гэтага праекту. Вітаю вас. Спадарня Алена, ёсць новы праект, які называецца «Хуткая ўзаемадапамога». Што гэта за праект, на каго ён скіраваны, што можете распавесці пра гэта? Первый, он не новый. На самом деле проект был запущен, основан 14 июля. 14 июля были размещены первые кейсы. То есть мы запустили этот проект «Скорая взаимопомощь» накануне президентских выборов. И на самом деле первичная аудитория, с кем мы работали тогда, это были члены избирательных комиссий, на кого мы, первоочередно, да, на кого мы понимали, что оказывается колоссальное давление в преддверии выборов, так, чтобы выборы были посчитаны правильно, а не честно. Вот. И, собственно, коммуникацию мы начали с ними, с УИКами, как мы так называем их. Суть платформы сводится к тому, что белорус может помочь белорусу напрямую. То есть принцип скорой взаимопомощи, здесь нет посредников, нет финансовых никаких прослоек. Люди, которые нуждаются в помощи финансовой либо в поиске работы, которые пострадали от режима из-за проявления своей гражданской позиции, это принципиальное условие, имеют возможность получить помощь финансовую от белорусов. Таким образом, белорусы обращаются к нам на скорую взаимопомощь. Мы проводим верификацию, размещаем их кейс, их историю на сайте скорой взаимопомощи. И далее белорусы имеют возможность зачислить деньги на карту этому конкретному человеку. Это одна история. Вторая история — это помощь с поиском работы или переквалификацией. Это второй вектор работы скорой взаимопомощи. Собственно, так работает, можно уже детальнее, наверное, рассказывать. Если до речі, у нас зараз есть на сувязі Ніна Бялінская, одна з тих, кому ініціатива «Честные люди» дапамаглі. Вітаю вас, спадарня Ніна. Добрый день. Распавядзіце, калі ласка, вашу гісторыю. Вас звольнілі, і вось аказалася так, што вам змаглі дапамагчы. Як, што гэта было? Да, я была изначально независимым наблюдателем. Получается, была на избирательном участке во время досрочного голосования, и 9 августа тоже там была, когда уже вывесили фальшивый протокол, сфальсифицированный. Я тогда, помню, была очень злая и пошла тоже на Стеллу, когда первый раз все эти гранаты были, было очень страшно. Потом, много раз еще ходила, и 10 августа, и на разные вот эти вот марши воскресные везде была. Вот. Также я занималась еще распространением флагов и масок с БЧБ-полоской. И за это потом я получала очень много звонков из РУВД, моей маме тоже звонили, спрашивали, как можно связаться с вашей дочерью, когда она может прийти в РУВД, а по какому делу? А по делу распространения незарегистрированной символики. И тогда, я помню, очень сильно испугалась. Они мне звонили со скрытых номеров постоянно.
Но я никогда не отвечала, не сбрасывала ничего, просто не отвечала. И так продолжалось около недели. И я тогда уже решила, что надо поменять номер телефона. Я его зарегистрировала на имя своей подруги. Она мне помогла. Потом это все... и еще было одно задержание у меня в самом начале сентября. Тогда, я помню, на моем районе проходил провластный митинг около ДКЖ. И я туда хотела прийти, просто посмотреть, как живут такие вот люди, как у них там праздники такие проходят, я не знаю, как это даже назвать. И на подходе там сначала один бус без номеров подъехал, потом второй бус, а я, так как я являюсь владельцем телеграм-чата своего районного, я все это, понятное дело, писала. И я тогда, получается, один раз бус подъехал, второй раз бус подъехал, и на третий раз уже вышли около 7 людей в черной форме. Единственное, что у них выдавало, это эмблема вот здесь вот на фуражке. Вот. И они так: девушка, пожалуйста, пройдемте с нами для проверки документов. Вот. А у меня была еще майка «Вера, можем, переможем», но, правда, под курткой все это было. И был еще один плакат. Я его нарисовала, получается, сверху был красно-зеленый флаг, снизу был российский, и посередине хэштег «Ебатька», и потом мелким шрифтом «Как тут весело». І вынік у вас звольнілі з дзіцячага садка, дзе вы працавалі, так я разумею, і пазней вы уже звярнуліся да честных людзей, і яны вам дапамаглі таким чынам, правда? Меня на самом деле не увольняли, потому что на тот момент, когда мне пришлось уехать, я получила повестку из прокуратуры, что я должна явиться. И как раз в ту же прокуратуру я подавала свою жалобу во время выборов, которые я подавала. И мне туда надо было прийти по делу непонятно какому, и если я бы не явилась, за мной бы пришли насильно. Но на тот момент я работала в детском саду, да, и мне оставалось доработать, 4 дня до окончания контракта. Я тогда уже заранее писала заявление, чтобы не продлевать контракт, и в принципе все. И когда мне уже пришла эта повестка, я маме тоже про это рассказала, и было решено, что нам надо срочно, мне точнее надо срочно собирать вещи и быстренько уезжать. Вот, и я не доработала 4 дня, и мне просто на работе поставили прогулы, лишили премии. И, получается, зарплату я даже получила меньше своего оклада за тот месяц, потому что мой оклад составлял 298 рублей, а я получила 130. І ось така гісторія, і ви, наколькі я розумію, ви з'їхали за мяжу, там ужо падзеі развіваліся у больш добрым таким станоўчым руху. Дзякуй вялікі за то, што падзяліліся сваёй гісторыяй. Ніна Бялінская была з намі, спадарства на сувязі. У нас таксама ў студыі Алена Жываглот. Мы працягваем размову пра ініцыятыву «Честныя людзі». Ведаю, што іншыя ёсць таксама праекты розныя. Гэта і праект «Перамены», гэта і праект датычыць сумленнага універсітэту, і таксама пра саўдзельнікаў злачынстваў. Таксама ведаю, такі ёсць у вас праект. Распавядзіце падрабязней, можа, пра асноўныя кірункі, вось чым честныя людзі сёння займаюцца. Честные люди занимаются, наверное, логика работы, да, с социальными группами, мы так называем. Это студенты, это проект «Честный университет». Это проект работа с заводчанами, это проект «Центр помощи бастующим». На самом деле это уже не столько бастующим, сколько в целом работникам предприятий. Это проект «Диалог с народом», это работа с госслужащими. И это проект «Скорая взаимопомощь». Это вот такие, наверное, 4 постоянные платформы. И проект, который мы ведем вместе с нашими партнерами, с Народным опросом и с Голосом, это проект «Хаб перемен».
Наверное, коротко, да, про все Да, расскажу. конечно, Диалог с народом — это, собственно, помощь взаимодействовать госслужащим между собой, тем, кто не согласен, вероятно всего, с режимом. Так вот, также оказывается давление, и первым шагом мы стали общаться с ними и находить контакты и болевые точки, узнали о том, что, да, действительно, многие просто не уходят с места работы, потому что на них оказывается давление. Вот, мы провели кампанию по сбору подписей под письмом обращением к Александру Григорьевичу Лукашенко с просьбой оставить свой пост. Вот, и сейчас мы работаем по категориям, мы объединили их в группы, их госслужащих, где они общаются между собой. В результате вот этой работы мы поняли, что да, есть острая потребность взаимодействовать между собой, обмениваться информацией на местах, что происходит у кого в департаментах, ведомствах, в подразделениях. Вот. Работа с университетами и с заводами — это работа в помощи организационной, в проявлении своей гражданской позиции иногда. Это юридическая помощь, консультации. И это в случае студентов мы являемся таким агрегатором. Мы также работаем с партнерами, с БЭСа, которые помогают подбирать студентам программы для обучения удаленного, либо с релокацией, тем студентам, на которых оказывалось воздействие, да, режима и которые были отчислены. Вот, то есть, собственно, с одной стороны, мы пытаемся препятствовать тому, чтобы их отчисляли, консультируя, юридическую помощь оказывая. С другой стороны, когда это уже отчисление, то мы боремся с последствиями. Кстати говоря, на скорой взаимопомощи тоже оказывается финансовая помощь тем студентам, которые были отчислены в фиксированных суммах за отчисление и в случае релокации. Центр помощи бастующим — это работа с заводчанами. В принципе, логика, наверное, взаимодействия схожа как со студентами и преподавателями, так и с заводчанами. Те, кто у стачцы находится на данный те, кто, момент, да, так? да, те, кто находится сейчас в стачке, забастовок у нас сейчас сами видим, как они происходят. В стачках это большое количество консультаций по ущемлению прав на рабочих местах. И здесь уже речь идет не только о стачковцах. Речь идет за отстаивание своих позиций, прав. Например, им снижают зарплаты незаконно. Например, их просят уходить в отпуска за свой счет и прочее, прочее. Вот. И Хаб-Пиромен — это платформа для коллаборации белорусов, тем, которым не все равно, неравнодушно, у кого есть идеи, либо те, кто хочет поддержать чью-то идею своим ресурсом, своим временем, поучаствовать в каком-то проекте, в какой-то инициативе. Собственно, мы запускали эту платформу как инициативы уже опытные на этом революционном рынке, да, честные люди, голос, народный опрос, понимая, что мы можем проконсультировать в каких-то вопросах, собрать ресурсы, объединить команды. Собственно, такие проекты сейчас у честных людей. Так что вельмі гаспадарства важная ініцыятыва, честные люди нікуды не зніклі, яны працуюць, абавязкова звяртайцеся і вам дапамогуць. У нас гаспадарства Лена Жываглот была лідарка гэтай ініцыятывы, честные люди. Дзякуй вялікі за гэтую размову, дзякуй, што прыйшлі до нас. Мы подводим вынікі і развітваемся з вами. Я, Віталій Бабін, развітваюся з вами до наступных эфіраў і напрыканцы нашага выдання перанясемся за мяжу, а менавіта у Вільню, у літоўскай сталіцы. Вялікая беларуская дыаспара вельмі шмат ладзіць розных акцый, ініцыятываў. Яна выходзіць на пікеты да беларускай амбасады. Ну і, канешне ж, займаецца дабрачыннымі акцыямі, у тым ліку упарадкаваць могілкі роз. Гэта старыя могілкі, на якіх спачуваюць таксама людзі, якія датычныя да беларускай гісторыі, да беларускай культуры. Запрашаю паглядзець, як гэта выглядала. Ну і беражыце сябе, усяго добрага, да сустрэчы на Белсаце. Мы, белорусы, которые оказались по воле судьбы в Вильнюсе, потому что из-за режима мы не можем находиться, из-за преследований в Беларуси, и не можем почтить память своих родных и предков на Радонежсу. Поэтому мы собрались здесь, на кладбище белорусско-польском в Вильнюсе, чтобы почтить память змагаров наших, которые в начале 20 века боролись, и ранее Костусь-Калиновский боролись за свободу нашей страны.
это возможность прикоснуться к нашей белорусской земле, к нашим корням. Ну, тем более, что здесь, скажем так, есть прах и мощи очень многих людей, благодаря которым мы знаем, что такое Беларусь как независимая республика. Это скорее место памяти братьев Луцкевичей, вот, которое здесь есть. И оно даже, скажем, присмотренное. Мы там только небольшой порядок навели. И это говорит о том, что люди помнят, люди знают, и для нас это важно. И для тех, кто новые приехали, к сожалению, в Беларуси мы плохо знаем свою историю зачастую. И сейчас это возможность, скажем, узнать ее лучше. Мы не можем быть на своих, у своих родственников, то мы здесь, как говорится, пришли в гости к белорусам. Тыя беларусы, людзі іншых нацыянальнасцей, якія ўнеслі ўклад у нашу гісторыю беларускую, у нашу культуру, якія тут знаходзяцца на гэтых могілках. Іх трэба ведаць, каб існаваць далей, каб наша краіна, каб наша нацыя існавала далей. Або калі мы забудзем пра іх, пра тое, што яны рабілі, кім яны былі, чым яны жылі, то мы перастанем існаваць. Мы нават, я лічу, што мы растварымся ў іншых народах, якія нас акружаюць.